pierwszy dzień karantynu w Warszawie, w Polsce. Это 16 соковика 2020 года. И зараз я на Чыгуночном вокзале. Один из вариантов добраться маме до дому — это раз Белосток. Внутри Польши рух не отменены. Тому, в принципе, можно заехать. Пойду зерну кольки. Сіють на зараз техніки. Зернем заодно кольки людей. Ну, понеділок так само пусто. Września, Oskar Główny, z Moszyny, Ojciec do Ludiego, przy peronie Cześci. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do granicy peronie. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Dzień dobry, można? Chciałem pana zapytać, do Białegostoku kiedy będzie? Jest pociąg za 5 minut albo 8:55. A teraz? Teraz która? Albo jest 8:05 albo 8:55 są faktury. A później jest coś? 55 i coś. 155, później 11:25. Okej, a ile tam bilet kosztuje? Do Białegostoku 30 zł normalnie. Do Białego, tak? Tak. Dobra, dziękuję bardzo. Зараз еще все-таки подскочим на автовокзал. Зернем, какая там ситуация с квитками. Коли все-таки что-то есть, то, конечно, лепи автобусом. Навпрост, чим на перекладных. Поехали. Ну, сегодня уже пусто. Все, кто хотел избегшие ранее заведения карантину, съехали. Зараз поставим трошки в черзі. Спитаем про квиточек на автобус на городе. Все рейсы автобусные на городню отмененные. Дивно, потому что офіційної заборони якраз на коловий транспорт нема. Ось. Тому застається на сьогоднішній день єдиний варіант добратися з Варшави у городню. Это перекладними. Лечу стрелою на Чыгуночный вокзал назад, куплять квиточки до Белостоку.
Короче, ситуация такая. Там я позвонил зараз на межу полякам. Они сказали, колейка маленькая на фуры. То вы по ситуации зорієнтуєтеся, колькі ёй там. Калі там чакаць гадзінку там, две, то можа хай она з тобой посидзіць, тады поедзе, каб Лёшку не дёргала. А мы папярэдне з Лёшкам дамовіліся. Калі там доўга, то она просто перайдзе пешкі мяжу, бо они мне сказали, што можна пераходзіць. А яе будзе Лёшка. Да? Ну, карацей, калі што, то она просто доедзе, она пройдзе, да, по ситуации. Вот. Все, давай убачимся. Давай. Цягнік практично пустий. Карацей, план наступны: даехаць да Беластоку, адтуль на выезд на Кузніцу на таксоўцы, адтуль да мяжы памежнага пераходу на фуры, адтуль пешкі праз мяжу і адтуль ужо на машыне ў горадзе. Все, поехала моя мама в бок Беларуси. Уявляете? Вот это туризм. На фуры. Я памятаю, у юнацтве шмат автостопом ездил. На фурах нормально. Ну, дай Бог, там добре все буде, пройдуть мяжу. А мне зараз праз Белосток назад на Варшаву Кань. Все, посадил маму на фуру. Може, упершыню ў жыцці едзе на той фуры. Ось такі вымушаны экстравагантны турызм. Лес, весна, жить и радоваться. Жить и радоваться. Это важно.
Місце обмежування. Рано byciu środków higieny. Przepraszamy za niedogodności. 14:47 centralna, wagon 15, miejsce 35. Proszę bardzo. Pociąg wejdzie do stacji Gliwice Białostocka przez stację Czarna Białostocka Stopówka odjedzie z tego 5 przy peronie 4. Pociąg wejdzie do stacji Gliwice Białostocka przez stację Czarna Białostocka Stopówka odjedzie z tego 5 przy peronie 4. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnego podróży. Dziękuję bardzo. Сьогодні в Білостоку так само спробував знайти які-небудь сродки для дезінфекції і не знайшов. Зайшов, набивши квіточок з Білостоку до Варшави, натягнув, зайшов у Жабку біля вокзалу. І там в алкогольному відділі господарства был спирт, зусім побач, у аптеці не было. А тут, коли ласка. — 95% забрав 4 опошні пляшки. То бок уже не тільки я додумався про те, що треба вести уже и алкогольный отдел. Кусочек проверяют. Ось олій і інші. Треба гэты лайфхак у Варшаві ще справдзіць. А тут квіточки цікаво справджують дистанційно.
dezynfekcję dla ruchu. Związek z rozporządzeniem ministra zdrowia w sprawie Походы по вулице stanu zagrożenia зараз нагадують рибалку. Десь зайшов, знайшов дезінфекцію для рук. Десь знайшов w pociągach zestawionych z Spirt. tradycyjnym składów wagonowych. десь знайшов цинк. І ось так, як на рибі. Видите, закидуєш воду, а вон туди, а вон туди. А чому б не спитатися? Тому весь час ходжу з заплечником. Ой, я думав, що пошта не працює. А тут крилатка. Рекламку закидывать. Перекрита дорога, бо будується метро. Але зараз саме що не є декорації до фільму «Я Легенда 2». Добрый вечер. Kto dos? Czy wy macie 10 ampul? Jest? Niecałe opakowanie, mam 10. No, okej. A cena to będzie niecała? 18,50, czyli połowa po prostu. Dobra. Chciałem zapytać, czy wy macie cynk, Cynku nie ma. maseczki? Maseczki takie zwykłe, chirurgiczne, Ile oni kosztują? to 13 zł bez grosza. Okej. Ile? No nie wiem, kilka poproszę. To jedna kosztuje 13. Ja rozumiem. To poproszę z 2, 3. 2 poproszę. Słuchajcie, czy wy macie coś do dezynfekcji rąk? Optenicer I tylko? A jakiś spirytus, coś? nie ma w kurczowni. A kiedy będzie, nie wiadomo? Nie wiadomo. Okej. Nie, to wszystko to wtedy. Dziękuję. Będzie karta? 44 czy 48? Mm. Dobra. Dziękuję. Dziękuję również. Do widzenia. Do widzenia.
Прошу. До widzenia. Сходили в аптеку. Зашли тут экраны. Ну все, коты и помидоры. Потеплело, до речі. Видите? Ну і прикольно, в банкоматі спробував зняти гроші, нема грошей. Привітання. Ну что, смачно есть вам. Эй, ну на что раскидывать? Эй, ну и по подлозе. А мне потом вытирать. Сад і огород. Ну що, вчора у мене такий ролик тримався, мабуть, песимістичний.
Сабралося ўсё, ведаеце, стомленасць, нейкая трывога. А вось сённяшні дзень, першы дзень, дарэчы, каранціну, 16 сакавіка 2020 года, атрымаўся лепшы. Ёсць цэлы шэраг прычынаў, больш аптымістычны такі. Ну, па-першае, урэшце эвакуявалі маму дадому, она вельмі пераймалася. І гэта было асноўнае, таму што, ну, як па мне, магла б заставацца. Адзінае, што было пытанне з лекамі, бо трапіць да лекара зараз, да доктара ў Варшаве, ну, я не буду ацэньваць магчыма, немагчыма, я не ведаю як. Я сам вось спрабую трапіць, не атрымліваецца завтра, паслязаўтра зноў пайду. Спраўдзіць сваё здароўе хацелася таксама. Вось. А калі гаворка яшчэ і пра той, каб выпісаць лекі не грамадзянцы, якой трэба, напэўна, паставіць на пачатку дыягназ, бо няма адпаведных дакументаў, якія б тут акцэптаваліся. Гэта я не выяўляю як. Перадаваць праз мяжу гэта ўжо рэчаіснасць учорашняга дня, таму што межы зачыненыя практычна. Наконт аўтобусы, здавалася б, колавы транспарт можна, не. Аўтобусы адмененыя, рэйсы. І сёння маму эвакуявалі, ну, як вы ведаеце, ўжо з дапамогай фуры. Да Беластоку даехалі цягніком, затым на таксоўцы на выезд з Беластоку бок мяжы, бок пераходу Кузніца, Брузгі, і там пешкі праз мяжу пайшла, і на тым баку ўжо мой родны брат сустракаў і забіраў дадому. Ось. Нават калі гэтая схема дзейнічае, то уявіце, наколькі складана было б лекі перадаваць сюды. І, канешне, вось гэты момант быў такі найбольш неспакойны. З гэтым разабраліся, з мамай ўжо стэлефанаваліся, ўсё добра. Мама перанесла у горадню сабе варшаўскі досвед сацыяльнай самаізаляцыі, здаецца, гэта так называецца. Бок нікуды не будзе хадзіць, дамовіліся, брат там прадукты перадасць. І гэтак далей. Будзе перадаваць, хадзіць у храму. Што яшчэ? Кот. Супакойся, Роджер, ну і записывай в блог. Люди сур'ёзныя. А ты шаркаеш, паеш, сядь. Дык вось. Гэта было першае, самае важнае. І ёсць яшчэ, канешне, важнае. Ёсць яшчэ важныя моманты. Гэта закупы. Зараз усе выхады ў места па-за межы кватэры нагадваюць такую альбо рыбалку, альбо паляванне, калі береш па сутнасці заплечнік, ідзеш на здабычу. Цікава, што здабудзеш сёння. Тое, што нейкіх антыбактэрыцыдных сродкаў няма, ну, гэта ўжо звыкласць. У папярэднім роліку я жартаваў, ну, вось наконт, калі пачну штурмаваць манаполькі. Пачалі штурмаваць, спадарства ёсць з-за чаго. Я ухапіў у Жабцы, у Беластоку спірт збожовы, 95%. Дастаткова дарагая, дарэчы, штука атрымалася. 4 штукі, і па дарозе сюды, ўжо ў Варшаве, набыў яшчэ адну.
Я думаю, на першы час як бы хопіць, каб дома забяспечыць рукі, праціраць. І што для гэтага трэба? Адразу працяг лайфхаку. Вось, бярэце, набываеце спірт, набываеце, што гэта, ну вось гэтыя ватныя, не ведаю як, пластинки, як іх назваць. Такія знайшоў, набыў. Што яшчэ? Ага. Нарэшце знайшоў дзве маскі, самыя простыя, хірургічныя, але таксама каштуюць у перакладзе на беларускія рублі, гэта 7 рублёў. 7 рублёў каштуе адна маска. Вось набыў 3 штукі, хаця б каб схадзіць у вось гэтыя паліклінікі, каб хаця б там не дыхаць у закрытым памяшканні. Яшчэ лайфхак прыдумаў сёння, лайфхак, альбо як раней прапаноўваў, я ўжываю слова навучка. Глядзіце, латэксныя рукавічкі, пальчаткі таксама складана знайсці. Набываем гумовыя рукавіцы, карыстаемся імі, праціраем затым спіртам. Не ведаю, наколькі гэта будзе дзейнічаць лайфхак, але ну вось што ёсць, то ёсць. І яшчэ адзін момант хацеў сказаць, вось наконт таго, ну, маму эвакуявалі, гэта самае важнае. Набылі, гэта такое ёсць, нема, гэта не так істотна. Пра што я падумаў? Уласцівасць чалавека і як віда біялагічнага і вельмі моцная рыса гэта тое, што мы можам прыстасоўвацца практычна да ўсяго. І калі яшчэ учора вось яно назбіралася і так крыху прыгнятала, то ўжо сёння, я вам скажу, маральна я сябе адчуваю нашмат лепей, прыстасоўваешся да сітуацыі папросту. Ну, вось ёсць сітуацыя, як ёсць. Ну і чаго ныць? Нема чаго ныць, давайце думаць, што рабіць. Вось. І ўжо неяк так і зноў вяртаецца гэты спакой, упэўненасць, ведаеш, што рабіць. І я думаю, што сапраўды думаю, што ўсё будзе добра. Яшчэ адзін момант, пра які думаў, калі вось ехаў сюды, разважаў вось пра ўласцівасць чалавека прыстасоўвацца да абставінаў. Калі зноўку ж пераносіць на Беларусь, магчыма, камусьці смешна будзе гэта чуць, але вось сядзіць чалавек у Варшаве і думае пра Беларусь. Дык вось гэты эфект прызвычайвання да абставінаў, ну окей, ёсць дадзенасць, не найлепшыя варункі, абставіны, што рабіць. Тое ж самае можна пераносіць на Беларусь абсалютна на якую заўгодна сферу. Да прыкладу, мова. Все ведаюць, у Беларусі уладараць сёння абсалютна антыбеларускія ўлады, улады, якія дзейнічаюць на скарачэнне сферы ўжывання ўсяго беларускага, мовы, культуры, ведаў гісторыі, нацыянальнай свядомасці. Можна эмацыйна гаварыць пра мяккую беларусізацыю, калі там Лукашенко па паперцы прачытаў 3 сказы па-беларуску, вау, у кагосьці экстаз, альбо Макея апрануў вышыванку. Таксама хтосьці там шчаслівы, але калі зірнуць папросту лічбы сухія, то
Увесь час у нас скарачаецца магчымасць выкарыстоўвання беларускай мовы нароўні з расійскай. Можна зірнуць дадзеныя па перапісе, можна зірнуць на колькасць навучальных установаў, выхаваўчых установаў у вашых местах, мястэчках, вёсках, колькі з іх па-беларуску, колькі па-расейску. І сітуацыя жахлівая насамрэч. Дык вось, гэта таксама дадзенасць. Давайте возьмем, што вось лукашызм гэта як каранавірус, гэта такая інфекцыя, вірус, які з'ядае Беларусь, атручвае, выцягвае ўсе жыццёвыя сілы. Гэта дадзенасць. Што рабіць? Ёсць некалькі шляхоў. Першы шлях паспрабаваць дамовіцца з гэтай улады, папрасіцца там і так далей, сказаць, калі ласка. Наколькі гэта рэальна, ацэньвайце самі. Я лічу, што гэта абсалютная бздура, нерэальна. Ёсць магчымасць, яшчэ сцэнар, гэта прымусіць улады рабіць тое, што ты лічыш важным. У сучаснай Беларусі для гэта таксама рычагоў малавата. Змяніць уладу можна на лепшую. Змяніць можна толькі як? Праз удзел у выбарах, якіх няма, і паводле правілаў Ярмошына і Лукашэнкі гэта зрабіць немагчыма. Давайте думаць штосьці іншае. Ёсць яшчэ адзін момант, які не адмаўляе ўсе папярэднія, але які з'яўляецца абавязковым нават пры умове рэалізацыі ўсіх іншых сцэнароў. Гэта рабіць штосьці самому, прымаючы лукашызм як дадзенасць. Наяўнасць лукашызму не азначае, што трэба скласці рукі і скарыцца альбо чакаць, калі штосьці зменіцца. Гэта як з вірусамі, з эпідэміямі. Можна сядзець папросту. Хтосьці памрэ, хтосьці не памрэ. Можна штосьці там рабіць з уласнай гігіенай. Можна, да прыкладу, не зачыняць межы на карантин, вось як Беларусь не зачыніла межы, усе краіны вакол зачыніліся, і Лукашенко вось у дамках. З аднаго боку, мы не панікуем, нам гэта не трэба, а з іншага боку, па факце, межы зачыненыя. Дык вось, можна лукашызм успрымаць як і каранавірус, як дадзенасць і дзейнічаць. Калі інфекцыя, мы набываем розную дэзінфекцыю, мы трымаемся сацыяльнай самаізаляцыі, наколькі гэта магчыма, вядзем здаровы лад жыцця абавязкова, не ўпадаем у паніку. Тое ж самае з мовай. Да прыкладу, я размаўляю з 15 гадоў, мне 38, я размаўляю па-беларуску, а неякі Лукашенко мне гэта забараніць не здолеў. Хоць я абсалютна самастойна вучыў, навучальныя установы ў масе сваёй, на жаль, не вучаць размаўляць у штодзённым жыцці беларускай мовай. Я вучыў самастойна мову і в адзін дзень перайшоў. Папросту пастанавіў, што буду і буду гаварыць па-беларуску. Далей, мой сын, 3-гадовы сын, ён ад нараджэння, ён беларускамоўны. Яго асноўная мова беларуская, ён у 3 гады мае свядомасць, што ён беларус, што мы беларусы, размаўляем па-беларуску, гэта наша родная мова. Іншыя мовы ён засвойвае таксама, найперш польскую, таму што ў Польшы ён ходзіць у садочак. Таксама мы займаемся з евангельскай мовай.
Ну і улічваючы рэаліі Беларусі, напэўна, вывучыць пазней і расійскую мову таксама. Але пакуль што, я паўтаруся, гэта абсалютна беларускамоўны чалавек. Акрамя мовы можна ўзяць, ну што мы згадвалі, культуру, гісторыю. А неякі Лукашенка не можа нам забараніць з вамі самаадукоўвацца. У нас ёсць інтэрнэт, у нас ёсць цудоўныя гісторыкі, шмат цікавых, у тым ліку папулярных гістарычных працаў, вельмі шмат працаў па культуры. Процьма папросту, бяры і займайся са сваімі блізкімі. Развівайся. Тое ж самае вучыць іншыя мовы, падарожнічаць, прынамсі пакуль што таксама Лукашенка нам забараніць не можа. Гэта ўсё мы можам рабіць і сёння, замест таго, каб папросту скласці рукі і казаць, ну, у нас дыктатура і ўсё, і нічога не будзем рабіць. Ось. Трэба рабіць. І калі мяне часам пытаюць у каментарах, а што ўвогуле рабіць, я там заўсёды паўтараю у каментарах і там у стрыме апошнім, самарэалізоўвацца, самаразвівацца і не саўдзельнічаць у злачынствах, які чыніць гэты рэжым. Аднак насамрэч усё можна нашмат прасцей сказаць. Адказ на пытанне, што рабіць, знаходзіцца ў самім пытанні. Гэта слова «рабіць». Не сядзець, склаўшы рукі, панурыўшы нос, а рабіць. Рабіць штосьці. Хай кожны дзень будзе маленечкім, а можа большым, крокам наперад, нейкай перамогай. І ўсё. Гэта будзе ў кожным выпадку нашмат больш, чым папросту сядзець і нічога не рабіць. Вось, таму сёння атрымалася папазітыўней. Свядомасць прыстасоўваецца да новай рэчаіснасці, дадзенасці. Ад сябе параю яшчэ вам, бо чытаў сёння ў Фейсбуку, у горадні, да прыкладу, таксама ўжо не знайсці антыбактэрыцыдных сродкаў, каб рукі чысціць і так далей у аптэках. Магчыма, дзесьці ёсць, калі ёсць, то лепей набыць. Гэта якраз тое, што будзе актуальна заўсёды, незалежна, калі скончыцца гісторыя з каранавірусам. Гэта важна і пазней заўсёды мець у дому такія простыя і неабходныя рэчы. Ну і таксама самаізаляцыя, гэта таксама, мне здаецца, дастаткова рацыянальны крок. Зноўку ж паўтаруся, без панікі, але ўлічваючы, што у Беларусі улады ну як вам сказаць, я магу параўноўваць, не так адказна ставяцца да сітуацыі з каранавірусам, скажем, далікатна. Калі Лукашенка заяўляе, што зачыняць межы гэта у сувязі з каранавірусам, гэта эканамічна немэтазгодна, гэта азначае толькі адно, тое, што мы ведалі заўсёды, але вось чарговы раз пацверджанне, гэтыя ўлады не лічаць грамадзяніна, чалавека найвялікшай вартасцю, найвялікшай каштоўнасцю беларускай дзяржавы. І таму гэтыя ўлады, напэўна, варта прымаць як дадзенасць каранавірус, гэтакі у пераносным сэнсе каранавірус, які ахапіў Беларусь, і браць адказнасць за сябе ў свае рукі. Зменіцца ўлада, не зменіцца ўлада, спіхнем мы яе, не спіхнем, напэўна, гэта не адбудзецца заўтра і паслязаўтра. Але і заўтра і паслязаўтра адказнасць за сябе варта браць, зноўку ж,
на сябе. І таму, калі там бахваляцца, што мы возьмем досвед Сінгапуру, адной з найбагацейшых краінаў свету, у якой дроны лётаюць па вуліцах і дэзінфекцыю распыляюць, дзе, як вы параўналі? А яны ўзялі толькі, што там межы не зачынялі. Ну, дык там які кантроль быў. Вось. І у гэткай сітуацыі, паўтаруся, бярыце адказнасць на сябе. Не спадзявайцеся, што прыйдзе добры дзядзя і ўсё за вас зробіць. Гэтага не будзе, і пагатоўе вам скажу, нават вось далёка не хадзіць у Польшчы, як мне здаецца, на парадак все-таки лепей сітуацыя, вось як дзяржава рэагуе на выклікі каранавірусу. Всё адно, нават тут няма такой свядомасці, што вось там прыйдзе дзядзя і штосьці зробіш. Вось у гэтым, напэўна, галоўная розніца, галоўнае адрозненне. Грамадзяне бяруць самі на сябе адказнасць за сябе. Дзяржава робіць тое, што яна павінна рабіць. Грамадзяне таксама робяць тое, што павінны рабіць. Клапоціцца пра сябе і сваіх блізкіх. Ну і на гэтым, напэўна, сёння ўсё. Убачымся. Не хварэйце. Што? На сёння гэта ўсё. Всім шчасця і здароўя.